Это уникальное сочетание деревянных вот этих вот конструкций, рам, струн. Это королевский инструмент. Оно живет во времени же меняясь. Таму гэта праўда, што яно здольнае замяніць аркестр. Или, например, есть совершенно феноменальный рояль, называется «Фациоль». Дико-дико дорогой. Это танк просто-напросто. Обычный танк. В реальности такого инструмента не было. Конкретно. Не заўсёды тое, што добра гучыць на піяніна, аднолькава добра прагучыць на раялі. Если ты играешь на рояле, то все играют на рояле вместе с тобой. В радиусе, допустим, километра. Ну, этого требует музыка. Все ради нее. На самом деле музыкант играет ушами. Тады аказваецца, што недасканалыя — гэта мы самі. Jesteśmy niedoskonali. Где-то в 2-2,5 года, как это сказать, в прихожей стояла трюмо. Вот там я сидел, играл. Я при этом не уверен, что я знал о существовании такого инструмента, но я играл. И когда мне было 6 лет, родители купили мне пианино. И вот этот момент, он остался во мне как один из самых таких острых и горьких моментов в моей жизни. Я это прекрасно помню. Я играл на этих всех тумбочках, и на чем еще, на столах, а выяснилось, что я не умею играть. Ну вот тогда все началось. Фартэпіяна — клас клавішных інструментаў, дзе гук здабываецца пры дапамозе клавіш, струн і малаточкаў. Гэты клас яднае піяніна з раялем. Так бы мовіць, фартэпіяна вертыкальнае і гарызантальнае. Вось чаму кожнае піяніна — гэта фартэпіяна, але не кожнае фартэпіяна піяніна. Фортепиано может очень многое. Можно приспособить музыку, написанную для, скажем, того же оркестра, чтобы ее можно было сыграть на одном фортепиано одному человеку. Народжаная ў Італіі ў эпоху асветніцтва, фартэпіяна займела нязвыклую папулярнасць і за акіянам. Тэхаскія каўбоі ўвогуле аказаліся нетыпова патрабавальнымі слухачамі. Таму ў Амерыцы 19 стагоддзя гэты інструмент быў у дэфіцыце. Тады шале па другі бок Атлантыкі англійскія пурытане тым больш не жадалі адмаўляцца ад цудоўнай музыкі. Але хавалі пад чахлы разныя ножкі раяляў, бо лічылі іх эратычнымі. Инструмент, он, конечно, должен быть безупречен, он должен быть совершенен с точки зрения эстетической формы. Но как мы можем воспринимать чувство прекрасного? Только при звуковом прикосновении, когда мы прикасаемся к клавиатуре. Форма рояля стала символом искусства, символом музыки, символом прекрасного чего-то, духовного совершенства. Дэвіз «савецкая значыць выдатная» у адносінах да апошніх партый барысаўскіх піяніна ўжо не спрацоўваў. Сапраўды, ў пасляваенныя гады і на працягу наступных паўстагоддзя фабрыка ў Барысаве, створаная ў 1935, штогод выдавала 22 тысячы клавішных адзінак брэнда «Беларусь». Яны дасюль гучаць у айчынных музычных школах, як гучалі калісьці ў ЗША, Грэцыі, Іране і Нідерландах. Когда я была в третьем или четвертом классе музыкальной школы, мне купили новый инструмент «Беларусь», такой экспортный вариант с инкрустацией и даже с подсвечниками. Он мне казался сказочно красивым, у меня был полнейший восторг. Сравнивать вообще, даже одной фирмы два инструмента не будет одинаковых никогда в жизни. Те же молотки, например, у одного плотность больше, у второго меньше. Если больше плотность, соответственно, звук ярче. В Беларуси последних годов выпуска молотки были как валенок, понимаете? Но на экспорт ставились молотки импортные, хорошие. За ними все гонялись тогда, за этими инструментами. У 2006 годзе гісторыя смяротна хворай на банкрутства барысаўскай фабрыкі завяршылася. Беларускім музычным установам прыйшлося звыш дзесяцігоддзя задавольвацца тым, што мелі. Піяніна ж, на якіх вучацца пакаленні дзяцей, гэта не скрыпкі Страдзівары. Яны не старацца шляхетна. Пианино его нерентабельно ремонтировать даже. Материалы, которые используются для рояля или для пианино, они стоят примерно одинаково. И работа та же стоит примерно одинаково. И если в рояль там получается порядка 7-8 тысяч долларов уходит на реставрацию, на пианино уйдет примерно столько же, а стоить оно никогда столько не будет. Вось чаму сёння ў Мінску, але пад наглядам кваліфікаваных барысаўскіх спецыялістаў дзейнічае вытворчасць на 40% айчынная. Зразумела, не поўнага цыкла, бо інакш гэта і непад'ёмныя выдаткі, і экалагічныя праблемы, калі казаць пра ліццё чыгуннай рамы. Да і колькі б тады каштаваў інструмент, які павінен быць і якасным, і адначасова як мага болей даступным. Материалы мировых уровней идут, и инструменты уровня таких добротных инструментов типа Ямахи, Кавай, вот, может, где-то даже и превосходит. Драўляны каркас з перамычкамі, футар — гэта галоўны апорны элемент традыцыйнай канструкцыі фартэпіяна. Аснова, куды мацуюцца дэталі і вузлы корпуса. На чыю склейку падчас быцця барысаўскай фабрыкі сыходзіў амаль цэлы дзень. У Мінску ж, дзякуючы новаму абсталяванню, гэта робяць за 20 хвілін. Здесь сделали более пологий наклон струны. В старых борисовских инструментах было почти 90 градусов струна стояла. И очень часто это такой был производственный дефект, и рвалась она здесь. Фартэпіяна лічыцца самым складаным у вытворчасці інструментам. На 2000 статычных дэталяў выпадае 10 тысяч рухомых. І большасць карпатлівай працы, нягледзячы на частковую яе аўтаматызацыю, гэта высокаякасны хэндмейд. Кожны малаточак прымацоўваецца ўручную. Адлегласці вымяраюцца ў паўміліметрах. І няхай абыгрыванне праводзіць масажная машына, але гэта тэст на механіку. Іспыты ж на чуласць прымаюць людзі. Тут придраться не к чему. Менавіта фартэпіяна стала першым інструментам, на якім навучылі музіцыраваць робата, і толькі пасля яго запраграмавалі на гульню ў шахматы. Гэта, зразумела, не значыць, што авалодаць піяніна лягчэй. От того, кто роялем занимается, конечно, зависит, 90% того, как он будет звучать на концерте. Понимаете, вот в этом зале, например, если рояль сдвинуть дальше, кулиса съест звук. Если рояль поставить слишком близко к авансцене, это будет слишком впритык. То есть вот буквально вот сантиметр-другой он может играть какую-то роль, и иногда даже и негативную. Так же, как и человеческий голос отличается друг от друга по тембру, так же и инструмент опять-таки имеет свою природу, свой голос. Это уникальное сочетание деревянных вот этих вот конструкций, рам, струн. Канструктыўная частка фартэпіяна, якая адказвае за гук, гэта дэка. Калі яна зроблена са шматслойнай яліны, што расла ў гарах ці на ўзгорках, гук будзе рэзаніраваць якасна, але па-рознаму, у залежнасці ад будовы самой дэкі і тыпу нацяжэння струн. Струны для фартэпіяна вырабляюцца спецыфічнай сталі, вязкай і адначасова трывалай, як, дарэчы, і калкі. Суммарное натяжение в инструменте порядка 18-22 тонны. Вот эта рама, она должна это выдерживать именно вот так вот. Это танк просто-напросто, обычный танк. Струны ў раялі нацягваюцца над дэкай крылом гарызантальна, а крышка, адкрытая ці зачыненая, выступае рэгулятарам гучнасці. Менавіта раяль лічыцца канцэртным інструментам, тады як піяніна з вертыкальнай дэкай і адпаведна нацягнутымі струнамі выкарыстоўваюць для хатняга музіцыравання і пачатковага навучання. Если бы, например, я играл, допустим, бетховенский вечер и имел возможность выбрать рояль, я выбрал Бёзендорфер. Потому что он дает именно тот звук, структуру, который вот я вот хотел бы делать иногда пальцами, и не всегда получается, а он там уже сам все делает. Или, например, есть совершенно феноменальный рояль, называется Фациоли итальянский. Дико-дико дорогой. И вот если бы я, например, играл шопеновский вечер, и я бы, например, взял Фациоли, мне бы не надо было бы совершенно мучиться с звуком, потому что он просто сам делает то, что, во всяком случае, может быть, это индивидуально, мне так кажется. Но, допустим, вот Стейнвей, он как бы в разные может как бы звуковые идеи очень легко повернуться, и в этом его, конечно, большой-большой плюс. Фартэпіяна унікальная тым, што ахоплівае ўвесь спектр гучання інструментаў аркестра, ад верхняй ноты флейты пікала да нізкай ноты басовага фагота. Каждый инструмент – это живое существо. Тут общение происходит. Это абсолютно точно. Разного рода, но любому роялю надо в этом общении дать знать, кто ты такой и чего от него ожидаешь. Музыка нараджаецца не ў інструменце і нават не ў нотах. Яна нараджаецца ў піянісце. Але 7500 дэталяў з агульных 12 тысяч у сваім спалучэнні запускаюць механізм, які прымушае фартэпіяна спяваць. Увогуле ж ударна-клавішны механізм разам з механізмам педальным, корпусам і акустычным апаратам гэта чатыры асноўныя сістэмы канструкцыі любога фартэпіяна. Галоўная ж розніца піяніна і раяля відавочная ўсім – вертыкальныя і гарызантальныя дэкі і памеры. Рояль – это королевский инструмент. А королевский инструмент вертикально не поставишь. Зал должен быть большим. И от размера помещения зависит размер инструмента, который там находится. В концертных залах его длина почти 3 метра. В кабинете 1,50 м. Но концертный инструмент, он более выносливый, потому что есть такое понятие угловое напряжение. В более компактном рояле механика, она более компактная. И получается излом идет. А в концертнике оно работает и работает и работает. Вот за счет чего рояли Стэнвей, они рабочие лошадки. І ў раялі, і ў піяніна звычайна па 88 клавіш. Чорныя рабілі з эбенавага дрэва. Для белых выкарыстоўвалі слановую, а пасля яе забароны маржовую косць. І менавіта з гэтай прычыны ў шматлікія краіны па сёння нельга ўвесці гістарычны інструмент. На замену косці прыйшлі высокаякасныя пластыкі, а з імі крыху іншае тактыльнае адчуванне. Корпус может изготавливаться из любого материала практически. Единственное, вот его душа – это сама дека. Она только из дерева, и причем тот же Стэнвей, например, использует древесину для своих инструментов 25 лет естественной сушки. Естественной. З боку музыканта раяль і піяніна крытычна не адрозніваюцца, бо справа музыканта граць, а змяняць гук інструмента, рабіць яго форты, піяна ці увогуле змяншаць агульную гучнасць дазваляюць педалі. Тры сучасны стандарт. Але і пры наяўнасці стандартаў вытворцы не стамляюцца эксперыментаваць з формамі, матэрыяламі і тэхналогіямі і працягваюць стварыць гісторыю фартэпіяна. Калі ўспамінаць далёкіх фартэпіянных продкаў, трэба распавядаць пра монахорд. Фактычна, скрыню з нацягнутай усярэдзіне струною. Гэта старажытна-грэцкая выдумка для пабудовы інтэрвалаў. Аднак, уласна, гісторыя фартэпіяна пісалася пазней. Вот у Баха есть цикл прелюдий фуг, да, хорошо темперированный клавир. Хотя, ну, в реальности такого инструмента не было, конкретного. Но под этим названием собраны несколько клавишных инструментов, совершенно не похожих друг на друга и совершенно разным механизмом извлечения звука. Предшественниками фортепиано, вот будем называть не рояль, а фортепиано, да, являлись клавикорд, клавесин. Там у клавесина получается щипковый способ звукоизвлечения. А уже непосредственно фортепиано в таком виде, с такой механикой, где молоточек бьет по струне, изобрел итальянец Бартоломео Кристофори в 1709 году. Гісторыя ж піяніна, якім мы яго ведаем, распачалася яшчэ пазней, у 1826-м, дзякуючы Роберту Ворнаму. Прычым, калі першыя раялі рабіліся прамавугольнымі, прататыпы піяніна былі пірамідальныя і нават падобныя на жыраф. Нязграбныя і грувасткія, яны не стваралі адчування лёгкасці выканання і канкурыраваць з раялямі не маглі. Самі ж раялі на пачатку не мелі металічнай рамы. Если вы послушаете звучание первых роялей, которые существовали при Бахе еще, то вы услышите, что он очень мало отличался от клавесина и от клавикорда. То есть нельзя сказать, что это была сразу революция. Фартэпіяна ва ўсіх сваіх кшталтах хутка стала вельмі папулярным. Ды настолькі, што замарудзіла развіццё самага распаўсюджанага і запатрабаванага ў свеце інструмента — гітары. Фирма Steinway – это она законодатель мод, что называется. То есть у фирмы свыше 1000 патентов по фортепианостроению. Тот же Steinway, его фамилия Генри Штайнвек. Он всего лишь выходец из Германии. У немцев очень сильно было развито фортепианостроение и очень много мануфактур маленьких таких. То есть очень много пианино, например, которые имеют название совершенно неизвестные. У французов Эрар и Плейель фирмы, они где-то параллельно шли с немцами. Па ўсёй Беларусі ўжо ў 20-е гады 19 стагоддзя адкрываліся прыватныя пансіёны, дзе забяспечвалі пачатковую і сярэднюю музычную адукацыю. Так, гадаванка мінскага пансіёна, дачка класіка айчыннай літаратуры Каміла Марцінкевіч, давала разам з братам фартэпіянныя канцэрты ў Варшаве ў 8-гадовым узросце. Сёння таксама ёсць каму прыняць эстафету, як ёсць і на чым граць. Отдыхаем. Учитель в целом – это, конечно же, судьба для исполнителя. И от него зависит дальнейшее совершенствование мастерства, потому что наша профессия передается от уха к уху. Да, вот это вот возраст таланта – это детство. А потом надо учиться профессии. Надо учиться профессии. Надо, чтобы это был такой профессор, который этот путь знает, ну, далеко, далеко, далеко. Ступаць жа на гэты шлях трэба ў 6-7 гадоў, пакуль канчаткова не сфарміраваўся касцюва-мышачны апарат. Тады атрымаецца належна паставіць руку. Уладальнікі хвалёных піяністычных пальцаў, канешне, маюць перавагу. Рука должна быть желательно объемная, то есть расположение там между пальцами, растяжечка, чтобы была. В принципе, это все условно, потому что на самом деле музыкант играет ушами. Надо начинать обучение, надо пробовать, и уже в процессе на определенный результат каждый ребенок выйдет с любой физиологией. Максім Закіні, парыжскі віртуоз, пераконвае: правая ці левая рука ў піяніста вядучая, розніцы няма. А вось крэсла пад ім мусіць быць дакладна адрэгулявана па вышыні. Належная пасадка забяспечвае палажэнне запясцяў і локцяў нароўні з клавіатурай, як і мае быць. А валодаць жа ўрэшце рэшт прыйдзецца не толькі нотнай граматай і тэхнікай выканання, але і сабою. В общении с каждым инструментом, конечно, ну, скажем так, нужно быть властным. Ну, этого требует музыка, все ради нее. Но любому роялю надо доверять. Вучыцца граць больш прадуктыўна на раяле, чымсьці на піяніна. Там іншая ступень націску на клавішы і багацейшае гучанне. Аднак, пэўна, ёсць і нюансы. Когда жил в Германии, я очень заботился, вот, как мне вот решить проблему, потому что если ты играешь на рояле, то все играют на рояле вместе с тобой. В радиусе, допустим, километра. Я придумал такую идею, я договорился с пастором одной кирхи, там вот такие стены, и мне они дали ключ, я туда поставил концертный рояль и занимался 24 часа в сутки, хоть днем, хоть ночью. Просто вот несколько лет у меня был такой вот полигон для работы. Але не кожныя бацькі могуць дазволіць сабе купіць і піяніна. Апошнім часам у свеце шырока распаўсюдзіліся электронныя інструменты, фартэпіяна у тым ліку. Эканамічна яны больш прывабныя, ды і асаблівага догляду не патрабуюць. Вось толькі ці варыянт гэта для навучання? На электрычную фартэпіяна ўсё гучыць вельмі добра. Незалежна ад таго, якім чынам я дакранаюся да тае клавішы, яна заўсёды загучыць так, як была запраграмавана. Такім чынам, яна не дае нам праўды пра тое, як мы граем. І пасля, калі пераходзіш на фартэпіяна, якое ўсё ж адчувальна і вельмі дакладна рэагуе на тое, як да яго дакранаюцца, тады аказваецца, што недасканалыя гэта мы самі. Раялі за сабою піяністы не возяць, за рэдкім выключэннем. І на канцэртах асабліва выбіраць не даводзіцца. Але менавіта людзі, якія прафесійна займаюцца музыкай, маюць неабходнасць мяняць інструменты. Астатнія, як правіла, набываюць фартэпіяна аднойчы і назаўсёды. Таму яно ў любым выпадку павінна быць якасным. Хороший рояль, он любит тех, кто занимался много, кто готов к концерту хорошо. Купляць новы інструмент — адна справа, і зусім іншая, калі фартэпіяна, няхай і самае выдатнае, мяняе гаспадара. Зрэшты, найлепшы прынцып дзеяння заўсёды наступны: запрасіць настройшчыка і ацэньваць інструмент разам. Экономят многие. А мы сами справимся. Он пойдет, возьмет инструмент. Там он стоил бросовых денег. Ты натягиваешь ключом, а он вот так вот выходит обратно. Он не держит строй. В результате что надо сделать? Менять колки. Но зато он сэкономил. На што перш звяртае ўвагу прафесіянал: каб інструмент трымаў строй, не фальшывіў. Даведацца ж, ці адбываецца гэта, магчыма толькі, калі зазірнуць унутр. Але знутры можа знянацку вылецець не птушка, а моль. Там все натурально. Войлок на молотках, все прокладки, все шайбы, все это из сукна делается. И она тихонечко сидит и ест себе. Моль любит тишину, то есть если ее не тревожить, она спокойно будет кушать. Калі ў пакоі з фартэпіяна надта сухое паветра або інструмент стаіць каля батарэі, час хвалявацца, бо ў такіх умовах дрэва нярэдка рассыхаецца і трэскаецца, а механізм псуецца. Вільгаць для інструмента таксама вораг. Все соединения в инструменте, они на сукне. Малейшая влага, оно разбухает и закусывает всю механику, и не работает должным образом. А ёсць нюансы, увогуле заўважныя толькі набітаму воку, і настройшчык перасцеражэ ад неабдуманых выдаткаў, нават калі гэта новы інструмент, ці, наадварот, старажытны нават не павінны спяваць. Але што, калі ён здолее? У музейным комплексе Наполеона Орды захоўваецца рэдкі для Беларусі экспанат — раяль «Міньён» фірмы «Мюльбах». У перакладзе з французскай «міньён» значыць «малюсенькі». У канцы 18-го, пачатку 19 стагоддзя ён заваяваў даволі шырокую папулярнасць. На крышке рояля есть вензель царской семьи Романовых. То есть этот конкретный рояль когда-то принадлежал царской семье Романовых. Волею судеб сегодня он у нас в музее. И мы показываем через этот рояль те инструменты, которые были современниками Наполеона Орды. Але якое дачыненне музычны інструмент мае да мастака Наполеона Орды? Выяўляецца, самае простае. У аўтара некалькіх тысяч архітэктурных пейзажаў, па якіх сёння рэстаўруюцца старадаўнія беларускія замкі і сядзібы, было яшчэ адно захапленне — музыка. Усяго Орда напісаў каля 50 твораў. Аднак мала хто з яго сучаснікаў мог пачуць гэтую музыку, хоць бы таму, што ў 18-19 стагоддзі фартэпіяна было прадметам выключнай раскошы. Безусловно, инструмент всегда стоил очень дорого, как, собственно, и сейчас. Але якім чынам інструмент сям'і Раманавых трапіў у Беларусь? Версій можа быць некалькі. Может быть, это связано со Второй мировой войной, когда очень многие ценности, особенно из предместий Санкт-Петербурга, каким-то образом оказывались здесь. А может быть, он был подарен кем-то, какому-то из друзей или из тех музыкантов, с которыми были знакомы, скажем, представители царской семьи России. А вось гісторыя з'яўлення раяля непасрэдна ў музеі Орды куды больш празаічная. Рояль был найден хранителем фонда нашего художественного музея Николаем Михайловичем Пограновским. Ну, поскольку художественный музей не требует таких экспонатов, как рояль, он просто находился у него в запасниках. Потом он попадает к художнику нашему, который являлся автором художественной концепции картинной галереи, и попадает к нам. У 2004 годзе рэстаўрацыяй рарытэтнага раяля занялася фірма «Муза». Інструмент збіралі быццам мазаіку, бо ў Варацевічы яго даставілі разабраным. На жаль, музычнае здароўе экспаната выправіць так і не атрымалася. Справа не танная. Лекарем, врачом инструмента является музыкальный настройщик. И вот когда он его излечивает, и он становится именно с точки зрения звука таким, каким должен быть, тогда и возможно вот это стремление к чувству прекрасному. Любая гениальная музыка, любое вот конкретно гениальное произведение, оно живет во времени же меняясь. Таким образом, конечно, всю музыку, океан, огромный океан фортепианной, клавирной музыки, мы должны играть на современном рояле. И эта музыка должна принимать очень современный вид, современное звучание, может быть, даже в чем-то современную содержательность. Именно так она живет. В этом залог ее вечной жизни. Фартэпіяна скарыла ўвесь свет, захавала традыцыі лепшых майстроў і данесла да нас творы геніяў, не спыняючы працэс уласнай эвалюцыі. Сёння ж найноўшую гісторыю пішуць і дзеці айчынных музычных школ, калі спяваюць пальцамі па клавішах, па нотах Міхаіла Кляфаса на сучасных піяніна, цёзках рэспублікі.